Першую сёлетнюю прэм'еру падрыхтаваў гомельскі абласны драматычны тэатр. На гэтым тыдні ў увазе гледачоў прадставяць трагікамедыю Фрыдрыха Дюрренмата «Загадкавы візіт». Па сюжэце ў невялікае мястэчка, якое знаходзіцца ў поўным заняпадзе, прыязджае мільярдэрша, ураджэнка гэтага горада. Некалі за паклёпу ёй прыйшлося ўцякаць адтуль, а цяпер жыхары горада жывуць надзеяй, што яна дапаможа адрадзіць родныя мясціны. І сапраўды, Клара гатовая ўкласці вялікія грошы ў росквіт горада, аднак у абмен яна патрабуе жыхароў вярнуць ёй каханага. Спектакль расказвае пра то, як у людзей павольна памірае сумленне. Фридрих Дюрренмат – это один из величайших мировых драматургов, классиков. И драматурги подобного калибра, они не рассматривают отдельно там тему любви, или тему совести, или тему там художника и общества, там, или какие-то другие темы. Они полнометражны. Там есть на что посмотреть. Для тех, кто хочет смотреть любовные сцены, есть любовные сцены. Кто хочет смотреть драматические, есть драматические, комические, комические, гражданские, гражданские. То есть это симфония. Убачыць прэм'еру можна 12 і 13 лютага. Адміністрацыя тэатра падкрэслівае, што ва ўстанове прымаюць усе меры для бяспекі гледачоў і супрацоўнікаў, праводзяць дэзінфекцыю рэквізіту і абсталявання. Праветрываюць памяшканні і робяць шахматную рассадку гледачоў. Іх, дарэчы, просяць надзяваць маскі.